Грае вечар на цымбалах, плаўна музыка цячэ, месяц у блакітных далях пакруглеў і паярчэў. Пахне мёдам, пахне кропам на паўсоннае сяло, дзе малінавым сіропам сонца захад абліло. І плыве з садоў у сэрца сакаўны птушыны грай. Ён радзімою завецца, непаўторны гэты край. Вось так усяго некалькі стагоддзяў таму нашы продкі бавілі восеньскія і зімовыя вечары пад мірагучны перабор цымбал. Дзяўчаты і жанчыны пралі, ткалі, вышывалі. Мужчыны майстравалі прадметы хатняга побыту. Варта адзначыць, што ў сялянскім асяроддзі на музычных інструментах гралі толькі мужчыны, бо гэты занятак увогуле не лічыўся жаночым. Таму менавіта ў песні дзяўчаты і жанчыны маглі раскрыць свае таленты. Аб чым жа яны спявалі? Аб прыгажосці роднай прыроды, аб цяжкай жаночай долі і, вядома ж, аб каханні. Спявае Тацяна Васильева. Голуб з галубкай. Мать
Насамрэч, танец, музыка і спевы былі арганічна ўплецены ў рытуалы і абрады і існавалі ў непарушным адзінстве з рэальным жыццём. Купаллі і каляды, дажынкі і масленіца, вяселлі і нараджэнне дзіцяці, праводзіны на вайну ці ў апошні шлях, усе гэтыя падзеі суправаджаліся адпаведнымі абрадавымі песнямі. У выкананні вакальнага дуэта «Конаніма» гучыць беларуская калядная песня «Звіняць звончыкі». Звончики близенько, сяды-сяды, девонька, низенько. Ах ты что бегосеньку расчешал, ах ты что без серденька потешал. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Ой, расчешить косынку девоньки, ой, потеши серденька миленький, могу я головку прибере, может станет конюхи на дворе. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Звенят звончики близенько, сяды-сяды, девонька, низенько. Ах ты что бегосеньку расчешал, ах ты что без серденька потешал. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Он не осыпается вишневый сад, часто бегалусенька на базар. Найбольш таленавітыя людзі з сялянскага асяроддзя станавіліся вандроўнымі артыстамі, скамарохамі. Сярод іх вылучаліся музыканты, спевакі і казачнікі, танцоры і акрабаты, фокуснікі і дрэсіроўшчыкі мядзведзяў. Скамарохі вандравалі па гарадах і вёсках, дзе ладзілі яскравыя відовішчы. А зараз на нашай сцэне ў вобразе скамароха выступіць Викентий Гордеев. Апрацоўка Шалова, русская народная песня «Ехал на ярмарку ухарь-купец». Концертмайстер Вера Шиянок. У 1569 годзе адбываецца аб'яднанне Вялікага княства Літоўскага з польскім каралеўствам у вялікую федэратыўную дзяржаву Рэч Паспалітую. З гэтага часу на беларускіх землях назіраецца значны ўплыў польскай культуры і мастацтва.
У 17-18 стагоддзях у Беларусі выкарыстоўваюцца практычна ўсе музычныя інструменты, характэрныя для выканальніцкай практыкі заходняй Еўропы. Сярод іх як прафесійныя, так і народныя. Скрыпка, арфа, лютня, арган, флейта, габой, валторна, кларнет, труба, цымбалы, ліра, дуда. І гэта далёка не поўны пералік. Асаблівай папулярнасцю ў 18 стагоддзі карысталася лютня, але ў 18 яе цалкам выціскае гітара, якая трывала ўваходзіць у гарадскі побыт. У выкананні дуэта гітарыстаў у складзе Васьковай Дар'і і яе настаўніцы Наталлі Александраўны Лазоўскай прагучыць іспанская замалёўка Людмілы Івановай. Партыя ударных Анастасія Купрыяновіч. Самы значны ўнёсак у развіццё беларускага мастацтва 18 стагоддзя быў зроблены заможнымі магнатамі, пры двары которых у Слуцку, Нясвіжы, Слонімі, Гродні, Шклове былі арганізаваны музычна-тэатральныя трупы. У тэатрах працавалі як замежныя, так і мясцовыя артысты. Іх намаганнямі ставіліся оперы еўрапейскіх і беларускіх кампазітараў, арганізоўваліся канцэрты вакальна-інструментальнай музыкі і шыкоўныя балі. У святочную атмасферу светскага балю перанясемся разам з ансамблем скрыпачоў «Вязанка», кіраўнік Агнеса Самуілаўна Шейніна, канцэртмайстар Вера Шыянок. Ціляпнёў запрашэнне да танца.
Прадстаўнікі вышэйшага саслоўя імкнуліся даць сваім дзецям выдатную адукацыю. Юнакі і дзяўчаты вывучалі прырадазнаўчыя навукі, ведалі некалькі замежных моў і абавязкова павінны авалодаць любым музычным інструментам. Аднак стаць прафесійным музыкантам для маладога чалавека з вышэйшага саслоўя было практычна немагчыма, бо пры паступленні на сцэну альбо ў аркестр дваранін павінен быў добраахвотна адмовіцца ад сваіх дваранскіх правоў. У вобразе маладой паненкі на сцэне Анастасія Прус. Дога, вальс. Канцэртмайстар Марына Хаткевіч. У 19 стагоддзі у выніку трох падзелаў Рэчы Паспалітай большая частка беларускіх земляў адышла ва ўладанне расійскай імперыі і атрымала назву Паўночна-заходні край. З гэтага часу ў беларускай культуры назіраецца моцны ўплыў рускай музыкі, літаратуры і выяўленчага мастацтва. Аднак, з другога боку, узмацняецца цікаўнасць беларускай інтэлігенцыі да самабытных нацыянальных асаблівасцяў свайго народа. Актыўна вывучаецца фальклор, песні, казкі, легенды, звычаі і абрады. У кампазітарскай дзейнасці ў гэты перыяд вылучаюцца жанры канцэрта, аперэты і музычнай камедыі ў нацыянальным стылі. Асаблівай папулярнасцю карыстаецца жанр інструментальнай мініяцюры. У музычных салонах гучаць вальсы, паланэзы, мазуркі, накцюрны і песні без слоў. У атмасферу светскага салона 18 стагоддзя перанясемся разам з юнай піяністкай Дыянай Банкоўскай. Кузнецова, накцюрн.
У гістарычным кантэксце 20е стагоддзя было вельмі складаным і супярэчлівым для нашай краіны. Рэвалюцыя 1917 года поўнасцю змяніла палітычны і сацыяльны лад. Беларусь стала адной з 15 савецкіх рэспублік у складзе вялізнай шматнацыянальнай дзяржавы – Савецкага Саюза. У пачатку 20-го стагоддзя у БССР пачынае фарміравацца прафесійная кампазітарская школа. Адкрыццё ў 1932 годзе Беларускай дзяржаўнай кансерваторыі дае пачатак развіццю музычнага выканальніцтва самага высокага ўзроўню. Намаганнямі таленавітага музыканта і педагога прафесара Іосіфа Жыновіча візітнай карткай Беларусі становяцца цымбалы з іх непаўторным гучаннем. Ігор Лучанок «Успамін» выконвае Кіра Снарская, канцэртмайстар Інна Казлова.
Падзеі другой сусветнай вайны сталі вялізным выпрабаваннем, якое выпала на лёс Беларусі ў 20 стагоддзі. Загінуў кожны трэці беларус. Але нашы прадзеды і дзяды выстаілі ў жорсткай барацьбе з ворагам, адваявалі свабоднае і шчаслівае жыццё для нашчадкаў. Сёння мы памятаем аб страшных падзеях той вайны і ганарымся гераічным подзвігам савецкіх салдат. Солтан мелодыя. Выконвае Яраслаў Абручнёў, канцэртмайстар Марына Хаткевіч.
беларускі кампазітар Яўген Глебаў адна з самых яркіх постацяў 20-го стагоддзя. Творца заўсёды выбіваўся са свайго часу, адрозніваючыся арыгінальнасцю, рухомасцю і незалежнасцю мыслення, іранічнасцю і вастратой позірка на навакольны свет. Лірычную мелодыю Яўгена Глебава выконвае Шнякова Кассія, канцэртмайстар Вера Шыянок. ліпеня 1990 года у выніку распада Савецкага Саюза Беларусь падпісала дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце. Сёння наша рэспубліка маладая незалежная краіна. Мы можам ганарыцца дасягненнямі ў галіне розных навук, IT-сферы, перамогамі ў спорце і творчых спаборніцтвах. Але галоўнае багацце нашай краіны – яе людзі. Шчырыя і адкрытыя, гасцінныя і шчодрыя, працавітыя і адданыя роднай зямлі. Напрыканцы вечарыны прагучыць канцэрт Берковіча для раяля з аркестрам до мажор, другая і трэцяя часткі. Выконвае Ганна Кандратович і яе настаўніца Наталья Міраславаўна Барабаш.
Я не ганю земли чужие, хай их солнце не обмине. Только где б за морем не жил я, Беларусь моя снилась мне. Так картела, слеза закипала, каб до сердца хотя б здалек приплывали жалейка купалы, Богдановичаў Василек. И якія б шляхи не сходил я, клича полоцкая сенажаць. А калі не спяваць аб радзіме, дык навошта наогул спяваць? Дарагія сябры, спадзяемся, вам спадабаўся наш віртуальны канцэрт, падрыхтаваны вашымі дзецьмі і іх настаўнікамі. А мы з вами не развітваемся, а кажам да новых сустрэч. Белые огонь, путь
Thank